Уявіце сабе, у прэстыжнай віленскай гімназіі маладая дзяўчына самлела на уроку з голаду. А праз некалькі гадоў яна будзе ўжо выкладаць на першых настаўніцкіх курсах, выдаваць першы беларускі часопіс для дзяцей, хавацца ад паліцыі як рэвалюцыянерка пад чужым пашпартам і зарабляць масажам. А яшчэ стане першай жанчынай у гісторыі беларускай літаратуры, чые вершы друкаваліся тысячнымі накладамі як пракламацыі. Мяне завуць Настасья Суханосік, і я вітаю вас на канале Гродна 1127. І сёння ў цыкле «Градзенкі» раскажу пра Алаізу Пашкевіч, вядома ўсім як цётка. Яна магла б весці спакойнае жыццё ў радавым маёнтку, але стала адным з сімвалаў беларускага адраджэння пачатку 20-го стагоддзя. Алаіза нарадзілася ў 1876 годзе ў фальварку Пешчын Віцкага павета, што цяпер у Шчучынскім раёне. Паходзіла з небагатай шляхецкай сям'і, дзе было 12 дзяцей. Пасля смерці першай жонкі бацька перадаў Алаізу на выхаванне дзеду, і яна расла пад апекай бабулі Югасі у фальварку Тарэсін. У 1894 годзе 16-гадовая Алаіза паступіла ў 4-й клас прыватнай гімназіі Веры Прозаравай у Вільні. Было цяжка. Навучанне каштавала дорага. Бацька дасылаў няшмат грошай, і дзяўчына падпрацоўвала прыватнымі урокамі. Яе сучасніца ўспамінала: «Яна кідалася ў вочы сваім бледным, паважным тварам, які не блістаў свежасцю і красотой маладосці, але які сваімі сур'ёзнымі вачыма, трохі выступаючымі скуламі, тонкімі і зажатымі губамі казаў аб сіле і цвёрдасці характару». Неяк яна нават самлела ад голаду проста на уроку. Пасля гэтага яе сталі падкормліваць вучаніцы, а кіраўніцтва гімназіі прызначыла стыпендыю. Пасля заканчэння віленскай вучэльні Алаіза паехала ў Пецярбург на курсы прафесара Лесгафта, дзе рыхтавалі масажыстак і настаўніц гімнастыкі. Там яна далучылася да кругу беларускай народнай прасветы, гуртка студэнтаў-беларусаў, якія марылі пра сацыяльнае і нацыянальнае вызваленне. У 1903 годзе яе першы верш «Мужыцкая доля» быў надрукаваны пад псеўданімам Банадысь Асака. А ўсім вядомы псеўданім «Цётка» з'явіўся пазней, калі яна стала адной з заснавальніц беларускай сацыялістычнай грамады. Гэта была партыйная нянушка Алаізы. Ёсць легенда, што так яе гучна назваў рабочы на мітынгу, уражаны яе выступам. «Ну і гаворыць цётка». Паводле іншай версіі, так яе называў сусед-земляк Вацлаў Івановскі. Падчас рэвалюцыі 1905-1907 гадоў Алаіза ператварылася ў актыўную агітатарку, пісала вершы і выступала перад рабочым. А яе вершы «Хрэст на свабоду», «Мора», «Пад штандарам» распаўсюджваліся як пракламацыі. «Веру, братцы, людзьмі станем. Хутка скончым мы свой сон». Гэтыя радкі мелі натхняць сялян і рабочых на змаганне за свае правы. Пасля паразы рэвалюцыі яна была вымушана эміграваць. У Львове, у Кракаве яна вучылася ва ўніверсітэтах, вывучала гісторыю беларускага тэатра, а яшчэ займалася даследаваннем батлейкі. Пад чужым пашпартам яна прыязджала ў Вільню і Санкт-Пецярбург, каб удзельнічаць у выпуску першай беларускай газеты «Наша доля». У 1911 годзе яна выйшла замуж за літоўскага інжынера Сцяпонаса Кайрыса. Пад прозвішчам мужа яна вярнулася ў расійскую імперыю. Разам з Уладзіславай Станкевіч стварыла некалькі нелегальных беларускіх школ у Лідскім павеце і Вільні. Алаіза пераконвала бацькоў запісваць дзяцей у беларускія класы, навучала настаўнікаў і ўкладала душу ў кожны праект. У 1914 годзе стала рэдактаркай першага беларускага дзіцячага часопіса «Лучынка». У часы Першай сусветнай вайны ў 1916 годзе падчас эпідэміі тыфу Алаіза працавала сястрой міласэрнасці ў тыфозным бараку. Прыехаўшы на пахаванне бацькі, яна засталася лекаваць аднавяскоўцаў, заразілася сама і памерла 5 лютага 1916 года ва ўзросце ўсяго 40 гадоў. Цётка пакінула пасля сабе 2 паэтычныя зборнікі «Скрыпка беларуская» і «Хрэст на свабоду», шматлікія апавяданні, публіцыстычныя артыкулы. Сёння імя Алаізы Пашкевіч носяць вуліцы ў многіх гарадах Беларусі, у тым ліку і ў Гродні. У Шчучыне яе імя носіць бібліятэка, у Астрыне ёсць яе музей. Але галоўная яе спадчына – ідэя каштоўнасці беларускай мовы і культуры і незалежнасці Беларусі.
Калі вам спадабалася гэтая гісторыя, то пастаўце падабайку і памятайце, трэба яшчэ падпісацца на канал Гродна 1127. Проста для таго, каб даведацца больш пра нашу гісторыю і выбітных жанчын Гродна. І як заўсёды, хутка пабачымся.